солдата надо это. Ну, я не знаю, я как солдат бывший хорошо понимаю, что такое стрелковое оружие. Это очень важно, это основа любой армии. Поэтому было принято решение, нам надо производить свое. Аўтамат ВСК-100Б распрацаваны паводле сістэмы, падобнай да аўтамата Калашнікава і выкарыстоўвае патрон калібру 7,62 на 39 мм. Пра ўласную вытворчасць такой зброі ў Беларусі загаварылі яшчэ ў 2018 годзе. Спачатку частку дэталяў закуплялі ў Расіі. Цяпер чыноўнікі сцвярджаюць, што аўтамат цалкам вырабляюць з беларускай сыравіны і паводле беларускай тэхналогіі. И министру я всегда говорю, смотри, критикуй, ломай, кроши, когда первые образцы создаем, но ни в коем случае не принимай какую-то лажу, как военные говорят. У 2021 годзе гэты аўтамат паказвалі Лукашэнку. Пасля зброю прынялі на ўзбраенне, а асобныя партыі выпрабоўвалі і за мяжою. Падчас наведвання Кідматэк Лукашенка загадаў зрабіць копію падараванага аўтамата для музею ў Палацы Незалежнасці, а на прадпрыемстве ўжо плануюць новыя ўзоры зброі, у тым ліку кулямёт, пісталет-кулямёт і высокадакладную вінтоўку. На связи Александр Казак, специалист по национальной безопасности и политолог. Добрый вечер. Добрый вечер. Александр, наколькі гэты аўтамат можна лічыць на 100% беларускім? На дадзеную секунду цяжка сказаць, наколькі ён па крытэрыях, напрыклад, з'яўляецца беларускім і выпрадукаваны цалкам у Беларусі, але цалкам магчыма гэта выключаць нельга. Разумееце, аўтамат ВСК, які разлічваўся як ваенна-спартивны карабін, цалкам можа быць, і цалкам это можа быць у інтарэсах той жа самой Беларусі і Лукашенка, тое, пра што і там казалася, не для вайны, а для спакою, ці неяк там падобнае яно было. Гэта аўтамат, па сутнасці, зроблены, яно і з выгляду бачна, як так або інакш копія карабінаў іншых а-ля Вепрь або, ну, вось бачыце, тут нават бачна, што ён падобны на аўтамат Калашнікава, як такая даволі моцна умацаваўшаяся, прыеўшаяся нават вайскоўцам форма і агульна з частак складаючася. Той бок, мы ж ведаем, што войска это даволі кансерватыўная справа. І разам з тым я не магу выключаць тое, што падобнае знаходзіцца ў інтарэсах Лукашэнкі, каб крыху паменшыць гэтую залежнасць ад Расіі, бо ўсё ж такі і рэжым Лукашэнкі, на маю прыватную думку, бачыць усё ж такі нейкую пагрозу ад Пуціна. Александр, паслухайце, ну, нават калі ад кагосьці адбівацца, у тым ліку ад Пуціна, тэарэтызуем, то ўсё адно адных аўтаматаў мала. То вось з'яўленне гэтага беларускага аўтамата ўсё-такі найперш гэта што? Гэта пра бяспеку альбо пра бізнес? Нездарма ж Лукашенко выказваецца пра тое, што это можа быць экспартны тавар. Я не выключаю тое, што тут і пытанне ў тым ліку пра бяспеку, бо, напрыклад, каб усю краіну забяспечыць аўтаматамі, гэта вельмі цяжка і вельмі доўга. Але тое, што гэта можа быць экспартны варыянт, што гэта можа быць бізнес-разлік і дасылаць у тую ж там, не ведаю, краіны Афрыкі ці куды-небудзь на ўсход, чаму не? Гэта абсалютна можа быць бізнес. Але і выключаць пытанне гэтай бяспекі рэжыму таксама нельга. Сёння падчас наведвання гэтага прадпрыемства кіраўнік Дзяржкамваенпраму сказаў, што варта яшчэ зрабіць і пулямёт, і вінтоўку, і іншую зброю. Наколькі хутка это можа зрабіць беларуская вытворчасць, беларускі вайскова-прамысловы комплекс, улічваючы, што вось над распрацоўкай і дапрацоўкай гэтага аўтамату працавалі 8 гадоў? Я не думаю, калі за гэта нармальна ўзяцца, то я не думаю, што гэта будзе цягнуцца надта доўга. Той бок,
Гэта збольшага збудавана на некаторых адаптацыях ці перарабленні таго, што ўжо існуе, як вось тут маем ВСК 100Б і той же самы аўтамат Калашнікава ці Вепрь. Гэта вельмі падобна адзін да аднаго, і нешта падобнае перарабіць это не тое, каб канструктарска складана. Але калі мы бярэм пытанне таго, каб гэта вырабляць, гэта ўжо зусім іншы ўзровень, гэта ўжо зусім іншы падыход да справы, і тут уже, безумоўна, трэба развіваць унутрана, перадусім, інфраструктуру прадукцыі, каб улічваць усю гэтую спецыфіку, як мы, напрыклад, кажам пра кулямёты ці нешта падобнае. З дронамі тут ужо прасцей, бо гэта ўсё можна закупіць, прывезці і збіраць літаральна паўсюль без нейкіх надта складаных інфраструктуры. А наколькі рэалістычна таксама закупляць альбо тэхналогіі, чарцяжы, альбо гатовыя дэталі, папросту ўжо збіраць? І вось, калі гаварыць пра вось эту зброю, якую мы згадваем, ну, прыклады ж мы маем, пачынаючы ад цывільных аўтамабіляў BLG, которые самі па сабе кітайскія, мы папросту іх збіраем. Можна вайсковыя джипы браць, можна браць Полонез, который толькі назву мае беларускую, а па сутнасці это таксама кітайскія тэхналогіі, які збіраюцца ў нас, у тым ліку ракеты. Вот наколькі рэалістычна папросту з тым жа Кітаем дамовіцца і браць і збіраць тут штурмавыя вінтоўкі кітайскія, кулемёты і так далей? Абсалютна рэальна. Мы бачым, як той самай Расіі атрымалася дамовіцца з Іранам на тое, каб рабіць дроны тыпу «Шахед» пад назвай «Герань-2» і іншае падобнае. Абсалютна мы можам вярнуцца ў пытанне таго, як з'явіўся гэты дрон «Шахед», той бок это той так званы реверс інжыніринг з амерыканскіх дронаў. Таму тут ёсць розныя падыходы. Можна ў першую чаргу сапраўды закупляць ліцэнзію і на падставе гэтага рабіць, а можна гэта проста скрасці. Калі мы вернемся ў тэму таго, што на Беларусь падаюць дроны, якія там выпадкова ці невыпадкова залетаюць у паветраную прастору, это ўсё можна раскласці да кожнага вінціка і задумацца над тым, як жа гэта зрабіць, сабраць і на гэтым зарабіць таксама. Ну, зрэшты, пра дроны вось акурат хацелось бы і запытацца, бо сёння сталася вядома, што раніцай у Жлобіне каля БМЗ верагодна, як паведамляюць відавочцы, мог разбіцца дрон. Зараз вось партал «Зеркала» акурат высветліў, што гэтым займаецца следчы камітэт і мясцовыя спецыялісты з міліцыі. На ваш погляд, гэты дрон верагодней за ўсё мог з Украіны заляцець, з Расіі. Ну, Жлобін блізка да мяжы, адносна блізка да мяжы з Украіны знаходзіцца. І чаму ўсё-такі ёсць прынятае такое рашэнне, што залетаюць гэтыя дроны, але пра гэта нікому нічога не паведамляецца, афіцыйна, прынамсі? Каб не турбаваць і не хваляваць насельніцтва. Насельніцтва Беларусі перадусім жыве ў такім вакууме, што гэта ўсё ж такі там недзе там адбываецца, і нас не тое гэта каб цікавіць, і няхай гэтыя дроны з перспектывы, вядома, рэжыму, няхай гэтыя дроны таксама будуць на гэтай такой адлегласці. Той бок тое, што адбывалася з рэтрансляторамі ці дронамі, яно так было на вялікай дыстанцыі ад беларускага грамадства, яно не хочу ў гэта таксама паглыбляцца, або толькі некаторыя. Але разам з гэтым ёсць і страх перад вайной або любымі вайсковымі дзеяннямі, ці то ў рэгіёне, ці то ўнутры краіны, і адпаведна з-за гэтага страху не хочуць лішні раз турбаваць, хваляваць сваё насельніцтва, бо гэта зноў жа перакладаецца на незадаволенасць Лукашэнкам, які увесь час прапагандаваў, абы не было вайны, і намагаецца на гэтым таксама крыху будаваць сваю персанальную інфармацыйную палітыку да грамадства. Таму гэта таксама трэба ўлічваць і браць пад увагу. Александр, напрыканцы караценькае пытанне, як вось ад журналіста да спецыяліста ў нацыянальнай бяспецы. Вось вакуум інфармацыйны, ці не нясе ён насамрэч значна больш пагроз для нацыянальнай бяспекі, чым калі б улады праўдзіва і своечасова расказвалі пра ўсе гэтыя выпадкі, бо калі грамадства ў вакууме інфармацыйным, то
оно ж патэнцыйна трапляе пад дэзінфармацыю, фейкі, прапаганду, напрыклад, нейкая іншая замежная зацікаўленая боку. Канешне, гэта ўплывае, але давайте не будзем забываць пра тое, у якім рэжыме, у якой палітычнай сістэме знаходзіцца зараз Беларусь і беларускае грамадства. То бок, калі адбываецца такое запужванне насельніцтва, страх перад чым заўгодна, то гэты вакуум, а нават такая самацэнзура, яна становіцца чымсьці натуральным для беларускага грамадства. І зноў жа застаецца больш чым актуальнае пытанне, яно у любой краіне ў любы час падчас вядзення баявых дзеянняў, у тым, наколькі распавядаць грамадскаму насельніцтву, што адбываецца унутры дзяржавы. Калі мы кажам пра дэмакратычныя краіны, то, безумоўна, тут мае быць транспарэнтнасць. Але тое, што на маю прыватную думку, гэтым замоўчваннем і бачаннем таго, што адбываецца грамадства, яно ж ўсё ж такі бачыць, назірае гэтыя дроны і чуе, той бок тое самае, што мы бачым у тик-току ці чытаем у трэц. Гэта не праходзіць так незаўважальна, але па вялікім рахунку гэта закладанне такой выбухоўкі з адтэрміноўкай, бо яно ўсё ж такі застаецца ў грамадстве, і гэты страх, паніка, яно можа выліцца ў нешта большае, але на гэта патрэбна яшчэ больш падобных інцыдэнтаў і яшчэ больш часу, страху і панікі беларускага грамадства. Таму это проста тушыць гэты пажар беларускія ўлады спрабуюць.